Імкліваму распаўсюджванню агню спрыяюць парывісты вецер і засуха. Адлегласці да беларускіх межаў пакуль дазваляе працаваць на апярэджанне. У камарынскім лясгасе падрыхтаваны рэзерв сіл, а падраздзяленні суседніх ведомстваў знаходзяцца ў стане хвіліннай гатоўнасці. Маніторынг сітуацыі ідзе 24/7. Галоўная мэта – папярэдзіць любую пагрозу яшчэ на далёкіх подступах да беларускага лесу. Здесь не предсказать, потому что ветер меняется несколько раз на день. Это все-таки природа. По границе с Украиной у нас противопожарный разрыв сделан, 25 метров. Поэтому тут ничего сильно не угрожает. Но, во всяком случае, наши работники лесной охраны мониторят по видеонаблюдению. Пожар в Чернобыльской зоне нам пока не виден. Это говорит о том, что он находится от границы порядка 15 километров. Наша лесная охрана ситуацию мониторит, поэтому при необходимости наши работники будут, если будет какая-то угроза лесному фонду, наши работники незамедлительно выйдут встречать этот лесной пожар. Больш трывожныя навіны прыходзяць з Лельчыцкага района. Тут полымя ўжо ўшчыльную падабралася да дзяржаўнай мяжы. У зоне максімальнай рызыкі Мілашэвіцкі лясгас. Каб не дапусціць пераходу агню на нашу тэрыторыю, створаны магутны абарончы кулак. Сцягнутыя сілы 7 лясных гаспадарак Гомельшчыны. Назіранне вядзецца кругласутачна, сітуацыя на асабістым кантролі міністра лясной гаспадаркі.